Ленинградский Новоход, номер 180.
Отца и Сына и Духа Святого. Pan z wami. Witam Was, drogie brody i siostry, na tej Eucharystii, na tej Świętej Mszy. Сегодня хочем особливый способ просить Pana Boga o wzmocnienie, o допомогу Йому, Його опеку в нашем codziennym życiu. Переживаючи всі певні клопоти, тяжкості, переживання наші, глядячи на те, що відбувається навколо нас, зрозуміємо, що як моцно ми потребуємо Божої допомоги, Його присутності в нашому житті. Але це так само залежить, Його ласка і Його надіяння в нашому житті, так само від нашої відкритості, нашого наставлення, від того відказу, який сьогодні ми так само даємо, jak zadawał Jezus Chrystus, a mianowicie, kto Він для нас, kim Він для нас является. Niechaj dzisiejsza Eucharystia będzie tym czasem, w jakim my dla siebie jeszcze raz dadzimy ten odkaz. Kto dla mnie Bóg? Ja na jesienie tym больше nasza radość z tego, że nasze wspólności parafialne będziemy świadkami daru Świętego Chrztu. Że dwoje dzieci dołączą nasze wspólności parafialne. Chcemy aturić ich naszą modlitwą, просячи всіх потрібних ласкавих. А на початку, дорогі батьки, питаюся вас, яке ім'я вибрали для своїх дітей? Чого ви просите у Костьола Божого для Мілані, Агнії і Богдана? Дорогі батьки, просячи Христу для ваших дітей, чи усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у вірі, как заховуючи Божие заповіді, не любили Бога і ближніх, як нас навчив Єсус Христос. А ви, хрестні, чи готові допомагати батькам цих дітей виконувати їх обов'язок? Дорогі діти, Костюл Божий, християнська супольність приймає вас з великою радістю, але ім'я позначає вас знаком крижа, а після мене це вже знаком Христа Збавця вас позначать батьки і хрестні. Godno udzielnić w tych świętych tajemnicach, stanie w prawdzie przed Bogiem i przeprosimy Go za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadаю się Bogu Świętemu nemu i wam, braty i siostry, że zgrzeszyłem duchem, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wielmi wielka wina. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане,
Synie Ojca, jaki wiaresz na Ciebie, graki i świeku. Zmiłuj się nad nami, jaki wiaresz na Ciebie, graki i świeku. Przyjmij malenie nasze, jaki siedzisz prawa Ojca. Zmiłuj się nad nami, bo Tolki Ty święty, Tolki Ty nasz Pan, Tolki Ty z Duchem Świętym chwalimy Boga Ojca. Amen. Kiedy świętujemy mszę, odprawiają intencje, modlячи się o Bożym błogosławieniu i dar zdrowia dla Michaila, z nagody dnia narodzenia, spełniająca się god, i tak samo dla jego baćka Julii i Aleksandra. Modlimy się. Boże nasz Ojcze, Ty jednajesz duszy wiernych ładzinym uknieni do nieba. Daj narodu Twojemu lubić Twoje nakazy i żadać spełnienie Twoich obiecania. Kab wśród zmienliwości tego światu my uznosili nasze serce tudy, gdzie znajdziemy zaprawną radość. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i wладарить u jedności Ducha Świętego, Бог прозуще веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже пан Шебну, керівнику палаца: «Я сопхну тебе с места твоего, и скину тебе с посады твоей. И станется в тот день, что я покличу слугу моего, Илияакима, сына Хилкия, обратну его в хитон твой, и подпирожу его пасом твоим, и владу твою передам у руки ягоные, и станет он ойцом для жихаров Иерусалима и для дома Юды. И вскладу ключ дома Давида на плечи ягоные, и коли он отчинить, никто не зачинить, и коли зачинить, никто не отчинить. И вобью его, як кол на твердом месте, и он станет троном славы для дома Отца своего». Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Милосердность Твоя, Пане.
Читание послания святого апостола Павла до римлянам. О глибиня багаття і мудрості і познання Бога, які неспостигальні присуди Його і незведані шляхи Йогони. Бо хто спознав розум Пана, або хто був дорадцем Йогоним, або хто дав йому раней, каб отримати плату, бо з Його і праз Його і для Його усьо. Йому хвала навіки. Амен. Гэта Слово Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. U той czas przyszedł Jezus u mierzej Cezarei Filipowej i pytał się uczniów swoich кажучи, kim ludzie liczą Syna Człowieczego? Jednejż сказали, одни Яном Хрестителем, другие Шилею, а інші Єремієй, ті одним з пророків. І він каже їм, а ви ким лічите мене? Симон Петр отказав, ти Христос, Син Бога Живого. Тоді Єсус сказав йому отказ, щасливий ти, Симоне, син Йоновий, бо не тіло і кров відкрили тобі гэта, але Отец мой, який в небесах. І я кажу тобі, що ти, Петр, скала, і на гэтай скале я побудую костел мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго. І дам тобі ключы валадарства небеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Тады загадаў вучням сваім, каб нікому не казалі, што ён Месія. Это слово Пана. Калі ласка, паслухайце. Умілованы Христі, браты і сёстры, сённяшняй гэтай Евангеліі мы бачым дыалог Езуса Христа са сваімі вучнямі. No, może nie rzadkość, koniecznie, bo to jest to i Pan Jezus rozmawia ze swoimi uczniami. Ale tak, aby on był pierwszym inicjatorem, w tym sensie, że właśnie tak konkretnie rozpoczynał jakąś temat, to na pewno jest rzadkość. I dzisiaj zobaczymy takie dwa momenty do mojego dialogu. Pierwsze, właśnie pytanie odnośnie tego, kim liczyć jego ludzi. Ale думаю, что это не самое важное pytanie. I nie dzielę go, właśnie zaczynał ten dialog Pan Jezus ze swoimi uczniami. To było to, że dozwoliło mu wyjść naперед. Jego pragnienie było dowiedzieć się, a co uczni tak naprawdę думать про go, a może nawet nie to, że dowiedzieć się, bo jak wiedzą, że Bóg wie nas, nasze думки, nasze pragnienie. Але як апостoli самі задали собі питання, то ким же ж є той, за яким ми ходимо, якого ми слухаємо, хто є побач з нами, хто чинить такі цуди, хто він для мене. Хене на початку, коли ось Пан
Pan Jezus pytaецца пра іншых людзей, то бачым, што евангеліст кажа, яны сказалі. То есть разумеем, што апостолы, і гэта не адзін, адны за адным пачалі распавядаць Езусу, як жа ж яго бачаць іншыя. Яном Хрысціцелем, Іллёю, Єреміяй, адным з прарокаў, можа штосьці яшчэ там прыпаміналі. І глядзіце, калі пытанне было вось адносна, што думаюць пра мяне іншыя, то апостолам вельмі лёгка ім гаварыць пра тое, што кажуць іншыя, хто кажуць другія. Яны ў нашым жыцці, думаю, падобна. Калі гаворка ідзе пра меркаванне іншых, так як адносна якосці розна, не толькі адносна Пана Бога, якосці сітуацыі нашых жыццёвых запытацца, што думаюць на гэту тэму іншыя, то мы з лёгкасцю, з праблем раскажам тое, што мы пачулі, што хтосьці казаў нам, што мы чулі, чыталі, ці штосьці. Гэта не мае ніякіх праблем з гэтым. Але калі беспасрэдна, добра, а што ты думаеш на гэту тэму? З гэтым нашмат цяжэй. Бо гэта тое, што іншыя думаюць, то як бы гэта іншае. Мы заўсёды можам сказаць, але гэта ж меркаванне, чи гэта іншае. Але пытанне, калі стае, што ты думаеш, то за гэтым ідзе так напраўду таксама і мая адказнасць за гэты адказ, за гэтыя словы. Ведаеце, як часта бывае у якіchś такіх сужэнскіх сустрэчах, там, дзе ёсць муж і жонка, і калі трэба выказацца на якусь тэму, адносна Святого Пісання, чи якусь там справи, якої разом розважаємо, то, і по колії, і по черзі, якби, кожний виказується, то часто так буває, що коли, наприклад, жонка, або муж перший виказався, то друга половинка каже, а я, якби, згаджаюся то, що сказала там моя жонка, чи мой муж. Легко сказати, і це не значить, що сапраўды так не думає гэты другі чоловік, він не так може думати. Але гэта не ўсё тое, што маё, з чым з'яўляюся я. А ў адносінах да Пана Бога гэта вельмі важна. Не прыкрыцца маімі ведамі, чыста такім інтэлектуальным адказам. Хто для мяне Бог? Бо без праблем кожны з вас сёння тут гэта скажа. Тое, што вучыць Касцёл. Бо мы гэта чуем, бо мы гэта заўсёды праходзім кожнага у год не раз. Чуем з розных бакоў, што вучыць Касцёл пра Пана Бога. Але не пра гэты адказ, канешне, пытаецца сёння Пан Бог, задаючы таксама і вучням сваім, а кім вы мяне лічыце? Паглядзіце, і адразу цішына, і нема там ужо на пераганкі, хто быстрэй скажа, кім ты для нас, Пане Езус, з'яўляешся. І толькі Пётр, і кажа, ты Месія, ты Сын Бога Жывога. Ты Месія. Але нават у гэты момант, паглядзіце, калі Пан Езус, калі Пётр трапляе ў дзесятку, скажам так, бо дакладна сказаў тое, кім з'яўляецца Езус Христос. І тут нічога не дадаць, не адняць, як кажа. То і так, то разумеем, калі б мы чыталі, бо сёння мы далей ўжо не чытаем, вось гэтую нядзельны урывак на гэтым кончыцца сёння, а далей мы бачым, што калі Пан Езус далей кажа, што мае Месія ўчыніць, значыць, што даць сваё жыццё, памерці, каб збавіць усіх, то ведаем, што Пётр кажа, забраўшы яго там на асобку, кажа, Пане, ніколі табе гэта не станецца. То есть ты перастань так гаварыць, бо, ты ж у яго было сваё ўяўленне нават, і кім мае быць гэта Месія, і Пан, якога ён ужо вызнаў, якби, словамі, але яшчэ не хапіла чагосьці вельмі важнага. Разуменне так глыбока Пана Бога, яго сутнасці. Нават пасля з мёртвых паўстання, памятаю той момант, калі дваіх вучняў вярталася ў Эмаус з Іерусаліма. І калі Пан Езус далучыўся да іх і пытаўся, што ж вы такія там ідзеце смутныя, чым размаўляеце, то яны што казалі, а мы ж спадзяваліся. Езус ужо памёр і воскрос, а не надалей яшчэ жывуць сваімі спадзяваннямі. І паглядзіце, вось як далёка вось гэты працэс адказу на кім для мяне з'яўляецца Пан Бог. Гэта не справа толькі вось сённяшняга нават адказу гэта, які мы можам даць і патрэбна, каб мы давалі сёння. Гэта справа нашага штодзённага жыцця. Бо так, направда, адказ
вось на гэтае пытанне адбываецца кожнага дня, калі мы устаем рана і так направду праз увесь гэты дзень сваім жыццём, спосабам падыходу да другого чалавека, нашай дабрынёй, ахвярнасцю, нашымі выбарамі, нашай адказнасцю, мы адказваем вось на гэты адказ, кім для мяне з'яўляецца Пан Бог тут і цяпер, і ніяк інакш. Бо ўсё іншае, гэта застануцца толькі словы, якімі можам прыкрыцца і закрыцца, а так направду наше жыццё, вось гэта наша штодзённае, яно дае нам вось пацвярджэнне таго, хто для мяне Пан Бог. Той, які мяне павучае, той, які звяртаецца да мяне, той, які першы мяне полюбіў і дае сваю ласку. Гэта першае. Сёння другое, мы яшчэ маем яшчэ адзін такі, думаю, важны такі момант. Бо сёння мы бачым, як Пан Езус, можна сказати, усталёввае структуры касцёла, кажучы Петру: я кажу табе, ты Пётр, скала, і на гэтай скале пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя яго не перамогуць. Прагненнем Езуса Хрыста было усталяванне, фармаванне гэтых пэўных структур касцёла. Не проста быццё вось такім спантанным адказчыкам і вандраўніком, як кажам, на Божае натхненне, бо гэта таксама спантаннасць вельмі важна. І на тое, што дае нам такое пачуццёвасць, такой дынамізму пэўнага. Часамі, можа, нават нам не хапае ў гэтым усім. Але апроч гэтага Пан Езус вельмі разумее патрэбу вось гэтых пэўных структур касцёла, гэтай супольнасці, якая мае свае граніцы. Канечне, гэтыя граніцы вельмі празрыстыя, у тым сэнсе, што у іх можа ўвайсці кожны. Тут не патрэба нават візы, каб увайсці ў гэту супольнасць. Трэба гэтага жадання мае, удзелу ў жыцці ў гэтым усім, але яны ёсць гэтыя пэўныя граніцы. Чаму яны там ёсць? Таму што ў іх дзейнічае сам Хрыстус. Ягоным прагненнем было застацца са сваімі вучнямі, застацца таксама з намі, быць прысутным. Чаму гэта так важна? Таму што ён, як настаўнік, гэта той, які фармуе. Мала, калі мы перакладзем вось гэта на такую вось нашу штодзённасць, мала добрай кніжкі, падручніка. Ну вось 1 верасня ўжо хутка. Уявіце сабе, што у клас прыходзіць, там, скажам, настаўнік і кажа: вось прыношу вам такі супер падручнік новы выдалі, дзе ўсё растлумачана, не толькі заданні, якія трэба выканаць, а ўсё пісана крок па кроку тое, што бы сказаў настаўнік. Вось даю вам, класу, і, в прынцыпе, 31 мая прыйдзем і маеце расказаць папросту тое, што вы навучыліся. Чи магчыма, каб гэты клас вось дакладна пазнаў гэта, нават калі гэта будзе супер усё распісана? Можа, першы дзень яшчэ вы чыталі, а другі скажуць, як ніхто не глядзіць, то давайте пагаворым, а на трэці яны папросту ўжо не прыйдуць. Паглядзіце, нават з такога разумення, ну, што вы, дарослыя, што вы памятаеце са школы? Памятаеце падручнікі, па якіх вы вучыліся? Я не памятаю, але я памятаю майго настаўніка. Я памятаю класную Марію Браніславовну і іншых, якія засталіся, якія пакінулі сябе. Чаму гэта было так важна? Таму што навука чи вучэнне – гэта фармаванне асобы. І Пан Езус не толькі што пакінуў сваё слово, сказаў: ну вось вам Біблія, бярыце, чытайце і жывіце як-небудзь паяў. Але ён сам застаецца, каб быць заўсёды тым, да чаго мы можам аднесці гэтыя словы. Бо нават Святое Писание мы можем так синтерпретировать и так по-своему его выкрутить, что направду может быть вельми далеко от того, чего хотел Иисус. Что правда, и так направду костел является той формой, супольностью, яким мы можем это нести, у яким надалее живее Иисус, який дзейнічае. Сегодня мы будем свидками Святого Хресту. Конечно, это святар будет это чинить, это знак, але так направду это сам Христос, а Христос сегодня ваших деток. Это Ён будзе дзейнічаць, это Ён будзе ўдзяляць вось гэту сваю ласку. І так у кожным іншым сакраменце. Гэта ягоная моц, ягонае дзеянне. Ён застаўся тут у касцёле, каб надалей нас вартоваць, каб надалей даць сваю ласку, быць прысутным в нашым жыцці, фармаваць нас нястомна. І таму гэта вельмі важна. І таксама ураніся тым, што супольнасць – это тое месца,
у які ми можемо знайти вельми особистые отказы. Хочеш, вера нараджається у супольності, вона розвивається у їм, то так направду у ёй ми зможемо особисто отказати, ким для мене з'являється Пан Бог. А праз гэта, так направду зразумець, ким я для себе сам з'являюся. Паглядзіце, Пётр сёння быў названы, czyli адкрыў сваё пакліканне, што ён мае стаць скалой, на якім Бог пабудуе, Езус Христос пабудуе свой касцёл, тады, калі вызнаў, што Езус з'яўляецца Месіяй Пана. Калі ён адкрыў для сябе, кім з'яўляецца Езус Христос, так направду атрымаў вось гэта пакліканне, атрымаў гэта заданне. Ты Пётр, ты скала. І гэта вось такая залежнасць пэўная. Адкрыванне, пашукаванне, знаходжанне Пана Бога, разуменне Яго, вельмі беспасрэдна, вось, непасрэдна звязана з разуменнем і адкрываннем самого сябе. Разуменнем майго месца в гэтым свеце, майго задання, таго, што чыніць мяне шчаслівым, так направду, пэўнай потугой, паўнатой. Таму просім сёння і молімся супольна разам, каб мы мелі адвагу кожнага дня сваім жыццём адказваць сабе самому, а таксама ўсяму гэтаму свету, кім для мяне з'яўляецца Езус Христос, кім для з'яўляецца той, які мяне першы палюбіў, аддаў сваё жыццё і прагне майго збавлення. А ў гэтым усім, напэўна, заўсёды будзе нам спадарожнічаць менавіта прысутнасць Христа і ягоная ласка. Амén. Вызнаем нашу веру. Веру, прабачце, паўстанем, каб удзельнічаць у сакраменце Святого Христа. Просім Езуса Христа быць міласэрным для гэтых дзяцей, да іх бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтыя дзеці адрадзіліся да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яны сталі жывымі членамі Твайго святого касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яны маглі слухаць Твоё святое Евангелие, захоўваць яго і быць яго сведкамі. Цябе просім. Молімся, каб яны з радасцю маглі удзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яны любілі Бога і бліжня, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучаныя словамі і прыкладам хрысціянаў яны ўзрасталі ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Молімся таксама Божа благословення і дары здоров'я для Михаила, з того дня народження, таксама за його батьков Юрія і Олександра. Тебе просим. Святая Мария, Мати Божия, святый Яне Хрестителю, святый Юзефия, святые Петра и Павля, усе святые Божие, Всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет Своего Сына, как Он отхилил нас от сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное володарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивших этих детей от першеродного греху, учинил их святыни Твоей величия, место пребывания Духа Святого. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняет Тебе моц Христос, и живее и благодарность на веки вечные. Нехай обороняет Тебе моц Христос, и живее и благодарность на веки вечные. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный одарил этих детей новым життям з воды и Духа Святого. Божа небачна емоція, Ти здійсняєш незвичайні речі, трансакраментальні знаки. На протягу історії збавлення Ти подрихтував воду тобою створеною, як вона виявляла ласку Святого Христа. На початку світу Твій Дух узносився над водами, як уже тоді вода тримала дар свячення.
Боже, нават у водах потопу Ты дал нам образ одрадження, бо та сама стихія поклала конец заранам і дала початок цнота. Боже, Ты учинив, що сини Абрагама пройшли по сухім дні Червоного моря, каб народ, визволений з неволі фараона, став образом будучої супольності хрещен. Боже, Твой Син, охрещений Яном Хрестителем в водах Йордану, був намащений Духом Святим, а коли висел на крижі, з його боку пролилася кров вода. Пасля свого з мертвих повстання, Ён наказав учням: «Ідіть і навчайте усі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Узглянь на свой костел і пожадай у ім відкрити криницю Святого Хресту. Нехай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твоего одинародного Сына. Каб чоловік, який створений на Твоє подобенство і праз сакрамент Хресту від бруду всіляких грехов обмит, одрадився з води і Духа Святого до нового життя дитяті Божого. Просим Тебе, Пане, нехай про Сына Твоего на гэтую воду сидє моц Духа Святого, каб усе, хто праз Хрест, похований разом з Христом у смерть, з Ним так само повстали до нового життя, які з Тобою живе і владають у єдності Духа Святого, Бог праз усе віки вічні. Дорогие батьки и хрестные, про сакрамент Хресту, принесенные вами дети, отрымайте к дар Божьей любови новое життя з воды и Духа Святого. Старайтеся выховывать их у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захавана з заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы, кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сабе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнаеце веру Езуса Христа, бо гэта вера Касцёла, якой прымае хрост вашыя дзеці. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Пытаюся ўсіх вас, ці верыце ў Бога Отца Усемагутнага Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, увасвяшэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера Касцёла вызнаваць яго наш гонар у Езусе Христе, Пану нашым. Ці хочаце вы, каб Мілана Агнія прийняла хрост віри Костюла, який тільки що ми з вами визнали? Мілані Агнія, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спровеку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Чи хочете ви, як Богдан прийняв хрост віри Костюла, яку ми тільки що з вами визнали? Хочемо. Богдан, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была сподвеку теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив вас від греху і одрадив з води і Духа Святого, сам намашає вас Христом збавлення, как вы, долученные до Его народа, пребывая в Христе, святору, пророку и володару, на життя вечное. Аминь. Дорогие дети, вы стали новым створением и опранулись у Христа.
Niechaj гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогою слова і прыкладу блізкіх несіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Возьмите себе за эту свечку, батьки и хростные, так само все. Примите святло Христа. Вам, батьки и хростные, доверяется подтримливать это святло, как ваши дети, осветленные Христом, завсёды поводили себе, как дети святла. И триваючи веры могли выйти на сустрач приходячу Пану разом с всеми святыми в небе. Аминь. Номер 186. Можно сидеть. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру, принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме веру з рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от самого на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, Твой Сын, своей верой на крыжи, откупил нас и учинил своим народом. Просим Тебе, спошли Твоему Костелу дар едности и супокой. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызволил нас от вечной смерти, а про свое з мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому з анёлами, арханёлами и з усими святыми
My obwieszczajem Twою chwałу, razem z nimi usklikaючи. Pan Bог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вершине, благословленный тот, кто приходит у имя Пана, Господа на Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, обвяшчаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйścia в хвале. Вспоминаючи смерть и змертвых-повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сестёр нашых, якія паслужылі надзей на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзефом Неопрачистым Абранником, со святымі апостолам, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Гэтыя новыя хрышчаныя дзеці будуць называць Пана Бога сваім айцом. Таму ад іх імя молімся так, як нас навучыў наш Пан Езус Христос. Который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего
do всего злого. Так ласкаво упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Czekali spełnienie nieszczęśliwej nadziei, przyjście Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить их супокоем и едностью. Ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будьте с вами. Передайте ближнему знак спокою». Baranek Boży, boś той, kto biorę na siebie grzech i świat. Szczęśliwy ja poklикany na wieczeru Jahowę. Panie, ja nie warty, jak Ty wejścią do mnie, ale skaży tylko słowa i będzie ozdrowiona dusza moja. Kto jest ciało moje i pije krew moją, ma życie wieczne, i ja woskażę Jego o ostatni dzień. Numer 22.
Номер 24. Молимся. Милосердный Боже, праз гэты Евхаристычны посилок верни здоровье нашим душам. Перамени нас дзеяннем Твоей ласки, да поможи нам, каб мы заўсёды былі Табе даспадобны, праз Христа Пана нашага. Присядьте, ласка, еще послухайте душпастерские объявы на 21-ю неделю звычайно. Когда по-перше, щирым всем вам дякуем за супольную сегодняшнюю нашу молитву. Дякую тем, кто прибирал нашу капличку на протягом этого тижня. Дякуємо за хвіри, які складаються. Як завжди після Святої Мши можна так само скласти хвіри на справу будови нашого костьола. Одразу щиро вам за це так само дякую. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем. У панядзелак 24 жніўня свята святого Барталомея Апостола. У чацвер 27-го успамін святой Монікі, а ў пятніцу успамін святого Августына, біскупа і доктара касцёла. 29 жніўня ў суботу успамін мучаніцтва святого Яна Хрысціцеля. Когда у наступную недзелю адбудзецца асвячэнне школьных прыладаў і таксама благословление дзяцей і моладзі на новы катэхетычны і навучальны год пасля кожнай святой мшы. Так само запрашаем, калі будзе надвор'е, то гэта будзем чыніць таксама на двары, на улицы, як заўсёды. Ну а ў закрыстай можна запісаць дзяцей на катэхезу. Кожны аўторак у капліцы 19 гадзіне адбываецца набажэнства праз заступніцу святого Антонія Падванскага. Кожную сераду запрашаем на набажэнства да святога Юзефа. Ну і ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні
Boża благословення, здоров'я, усіх потрібних ласк. Так само віншую новоохрещених, так само батьків і хресних. Це вельми важливим таким моментом у житті ваших сім'їв. Доброго кожному з вас благословляю. Хай так само ще одна об'ява. На дошце наша об'ява вивішена так само і більш подробязна інформація. Хотілося б вам сказати об тим, що на протягом опошніх років, так само, як ви ведаєте, в нашій парафії можна було вивчати польську мову. За цей час жадаючих було вже стільки, що гэта такія звычайная навука перарасла ўжо ў польскую школу, так званую. Гэта не сярэдняя якасці школа асобная, толькі яна дадаткова. Ёсць магчымасць вывучаць польскую мову, пачынаючы ад малых дзетак, школьнікаў, студэнтаў, чи так само дарослых асобаў. Ёсць адпаведныя групы, усіх зацікаўленых. Запрашаю або ў закрыства, або так само прачытаць можна на дошцы аб'явы больш падрабязную інфармацыю, так само патэлефанаваць тым адказным. Яшчэ адбываецца гэты набор. Навука адбываецца так само у групах, вось так беспастаянна, так само онлайн праз інтэрнэт, таму кожны, думаю, знойдзе свой спосаб, калі меў бы гэта прагненне і жаданне. А на гэты час, сённяшнюю гэту нядзелю, прыміце Божае благословенне, асаблівы спосаб хочам маліцца о благословенні для бацькоў, хресных і гэта новых ахрышчаных дзетак. Пан з вами! Пан Бог усемагутны, які праз свайго Сына, народжанага з Панны Марыі, дае хрысціянскім маці радасць, надзеі на жыццё вечнае, якая зазяла для іх дзяцей. Няхай благословіць маці гэтых дзяцей, каб так, як цяпер, дзякуюць Богу за атрыманае патомства, яны заўсёды былі удзячныя яму. Разам са сваім дзіцём у Езусе Хрысце Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які дае дар жыцця на зямлі і ў небе, няхай благословіць бацьку гэтага дзіцяці, каб ён разам са сваёй жонкаю, словам і прыкладам даваў свайму дзіцяцю першае сведчанне веры ў Езусе Хрысце Пану нашым. Пан Бог усемагутны, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благословляе гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюды утваралі жывую еднасць з усім народам Божым. Няхай усіх тут прысутных ён адолець сваім супакоем у Езусе Хрысце Пану нашым. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Святый Архангеле Михаиле, держи нас у змаганні, пусть нам оборонись, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, яка його знищив Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и венши злых духов, які на згубу душ снують просвіті. Найсвятейшее сердце Иисуса, Знімуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас.